У аснове свята гісторыя Сафіі і яе трох дачок: Веры, Надзеі і Любові. Імёны дзяўчынак не выпадковыя. Іх маці была ўзорнай хрысціянкай і назвала дзяўчат так, каб выхаваць у іх толькі лепшыя якасці. Жылі яны ў Рыме, дзе за веру ў Хрыста можна было атрымаць пакаранне. Лёс не абмінуў і іх. Імператар падверг дзяўчат пакутам, але яны не адмовіліся ад сваёй веры. Дачок замучылі да смерці на вачах у маці. Сафія ж не адыходзіла ад іх магіл некалькі дзён, пакуль не памерла сама. За такую смерць царква і назвала чатырох жанчын святымі пакутніцамі. Для храма ў аграгарадку Белавежскі гэты дзень асаблівы. Ён носіць назву ў гонар святых: Веры, Надзеі, Любові і маці іх Сафіі. І сёлета азначае пяцігадовы юбілей са дня асвяшчэння. Святочнае набажэнства тут правёў архіепіскап Брэсцкі і Кобрынскі Іоанн. Храм – это основа духовной жизни. Она сопровождает человека на протяжении всей жизни. Сегодня мы также празднуем пятилетие освящения храма. Конечно, это очень маленькая дата, потому что у нас есть храм, который по 600 лет, но тем не менее 5 лет этот храм простоял, вернее так, проплыл по бурному житейскому морю, как духовный корабль. И я думаю, верю в то, что многие люди нашли, так сказать, свою дорогу сюда и нашли правильный выход в жизни, когда наступает тупик после того, как они посетили этот храм. У гонар свята адбыўся і хрэсны ход. Прыхажане ўзгадваюць, храм будавалі, як кажуць, усім сялом. Адным з галоўных былі намаганні гаспадаркі адкрытага акцыянернага таварыства «Белавежскі». Сёння храм наведваюць не толькі прыхажане з аграгарадка, але і з суседніх вёсак. Строительство нас всех объединило. Мы были рады, что в нашем агрогородке, поселке Беловежском, таком красивом, чудесном, будет храм. И будет нам место, где можно прийти и все вместе помолиться и попросить у Бога и для своей семьи, и для себя лично, и для вообще нашего всего поселка и благодати, и помощи Божьей. Очень важные вот эти вот святые: вера, надежда, любовь. Да, то есть, как бы зная историю, тогда уже проще рассуждать важность этого праздника. Вот. Ну, в принципе, прихожанка давно, дети мои ходят в церковную школу, потому что, как бы, если не заложить изначально у них православный вот этот дух, я думаю, что дальше будет трудно по жизни. Тут такая Божья любовь. Благодать, очень красиво. Тут любовь. Вера, надежда, любовь. Пришли Праздник сегодня. Вот так пришли. Такой праздник, грех не прийти. У нас Церковь нету такая красивая, службы построена. Сегодня, поэтому мы с удовольствием сюда всегда приходим. Усе прыхажане храма ўпэўненыя ў том, што вера, надзея і любоў будуць суправаждаць кожнага чалавека на працягу ўсяго жыцця. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».